just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around, I'm waiting for you, but nothing ever happens, and I wonder. Недзе у сярэдзіне 17 стагоддзя тут вось у Ціхінічах пачаў уладарыць вельмі такі, слаўны добры хлопец з хорошага беларускага роду, палкоўнік Сымон Аскерка. Энцыклапедычная даведка. Сымон Петрович Аскерка нарадзіўся каля 1600 года. Палкоўнік войска Вялікага княства Літоўска, мазырскі пісар, земскі войт з 1633 года, суддзя земскі з 1653 года, пасол на Сойме 1662 года, депутат трибунала Вялікага княства Літоўска у 1666 годзе. Удзельнічаў у вайне Рэчы Паспалітай са Швецыяй, стаў прататыпам аднаго з персанажаў рамана Генрыха Сенкевіча «Патоп», выступаў у паходах з Янушам Радзівілам супраць казакоў. У 1654 годзе, як палкоўнік, узначальваў некалькі харугваў паспалітарушэння і наёмнікаў, вёў баі пад Быхавам і ў заходняй Беларусі. Палкоўнік Сымон Аскерка, панове, гэта быў добры ваяка. Ён як стане на полі боя са сваімі ваярамі. Шаломы на сонцы блішчаць, коні капытамі землю б'юць, а хлопцы яго яшчэ як зацягнуць песню. Нашы хлопцы хвацка б'юцца, ідуць да бою, ще й смяюцца. Дык вораг, як пабачыць гэта ўсё, кідае зброю, уцякае з поля боя, не б'ючыся нават. Ну і вось за паслугі перад айчынаю Сымон Аскерка ва ўзнагароду за тое, што ён вызваліў Нясвіжскі і Мірскі замак ад шведаў, атрымлівае вось гэтае паселішча Ціхінічы. І ў Ціхінічах, можна сказаць, адкрываецца другое дыханне. Дзякуючы панам Аскеркам, вось гэтае паселішча ў 1776 годзе атрымлівае статус мястэчка. А ў 1778 годзе, дзякуючы Аскеркам, вось тут, у Ціхінічах, з'яўляецца новы драўляны касцёл. І бяруцца, канешне ж, яны і за гаспадарку, каб было за што і храмы будаваць, ды і дзецям з унукамі трэба ж было чымсьці дапамагаць. І вось калі у Антона Аскеркі нарадзіўся унучак, якога назвалі Іван Банавентура, то радасны дзед гэтаму свайму немаўляці, унучку, дорыць сваё любімае мястэчка Ціхінічы. А пакуль малы Іван падрастаў, то ўсім гэтым маёнткам Ціхінічы кіраваў ягоны бацька Рафаіл Аскерка. І вось Рафаіл Аскерка, панове, у Ціхінічах будуе сядзібны дом. Вакол дома ён закладае парк у англійскім стылі, а за паркам сходзіць вялізны сад. А на ўскрайку сада ён для сваіх коней будуе 2 стайні. І вось адна з іх тут захавалася і па сённяшні дзень. Рафаіл Аскерка тут, панове, разгарнуў такую добрую гаспадарку. Акрамя стайнь, дзе былі коні, у яго было і шмат кароўнікаў тут, дзе жылі кароўкі. А каровы, як вядома, што? Даюць малачко, правільна. І вось тут, у Ціхінічах, з гэтага малачка выраблялі масла і сыры. І вось гэта ўсё, канешне, вядзе на базар, і мясцовае насельніцтва, і ўсяго наваколля, асабліва, кажуць, разбіралі гэта ціхінічскія сыры. І ўжо да хаты прыедуць, скіпку возьмуць, маслам намажуць і зверху сыру накладуць. І ўжо ядзяць гарбатаю, запіваючы смачна, аж за вушамі патрэсквае. А выраблялі гэтыя ўсе сыры вось тут, у гэтай сыраварні. І вось зараз на гэтай сыраварні колішняй Аскеркавай ідзе рамонт, і кажуць, што хутка яна ператворыцца ў мясцовы музей. Encore
cognac, encore un verre, le der des altères. Так што калі Іван Банавентура падрос, ажаніўся і стаў паўнапраўным уласнікам маёнтка Ціхінічы, то тут у яго быў уже і добры дом, і добра наладжаная гаспадарка. І вось Іван працягвае справу свайго бацькі. Ён да ўсяго тут яшчэ будуе і вінакурню. І вось, паважанае панства, захаваліся нават паперы, якія кажуць аб тым, што напоі спіртусовыя, якія вырабляліся на Ціхінічскім вінакурным заводзе, былі высокай якасці і пастаўляліся вось адсюль з Ціхініц у Санкт-Петербург да імператорскага стола. Але вось падчас Другой сусветнай вайны вось эта вінакурня, она была напаўразбураная. Але пасля вайны яе адрамантавалі, і яна і па сённяшні дзень, панове, працуе па назначэнню і радуе мясцовых жыхароў сваімі напоямі, але толькі калі ў меру. А вось адходы з гэтай вінакурні Іван Аскерка дазваляў разбіраць мясцовым жыхарам на корм жывёл, і наогул ён вельмі добра ставіўся да сваіх сялян. І ў 1881 годзе Іван Аскерка для сялянскіх дзетак у Ціхінічах будуе школу, каб дзеткі тут маглі бясплатна вучыцца грамаце.